Разам! Яшчэ раз! Стаім, людзі, стаім! Марыя Вайтовіч, тым часам мінскі. Так усё дзіўна, што ўжо нічога не здзіўляе. Толькі што вы пабачылі Лявон Артуравіч Вольскі, Павел Аракелян і Аляксей Крышталь. Аляксей Крышталь. Толькі што заспявалі нашу любімую песню беларускую «Тры чарапахі». Вось людзі выходзяць на вуліцу ў такім стане, так? Паша, што гэта было? Літаральна гадзіну таму нарадзілася ідэя, мы збіраліся паехаць і пайграць ланцугом людзей. І я запрасіў, што ён адразу пагадзіўся, мы ўжо перазайграць на Кальцова, на Лагойскім тракце, якраз на філармоніі. Будзем ехаць далей. Куды паедзеце? Гэта сюрпрыз? Зараз будзем вырашаць. Там, дзе ёсць людзі. Ясна. Так. На незалежнасць, ну, паспрабуем дабрацца да незалежнасці, бо мы павінны быць са сваім У народам. вас месца няма? Можа, крышачку ёсць. Ну, Вось. Павінна быць са сваім народам, він рабіць тое, што можа. Эйфарыі ніякай няма, але людзі стаяць, паўздымаць баявы дух. Ну, Ведаеце, ПВТ. што ўся краіна побач, уся краіна разам, і мы ўсе робім адну справу. Трэба яе не сканчаць, яна доўгая. Вялікі, гэта быў Паша Аракелян. Зараз мы паспрабуем падысці, бегчы да Лявона Артуравіча. Лявон Артуравіч, прывітанне. Мы зараз у жывым стрыме. Скажыце, ласка, што гэта было ўвогуле? Як ваш настрой? Як вы ставіцеся да таго? Настрой вясёлы, але ёсць прадчуванне чагосьці недобрага, але гэта ладно. Вельмі ўсё ўзнёсла, вельмі народ, вельмі столькі прыгожых людзей у Мінску, столькі неабыякавых, на рэдкасць, я такога не ніколі ў Мінску такога не бачыў, трэба сказаць. Ну, а мы такая мабільная брыгада, з адной песняй аб'язджаем розныя месцы горада, зараз у Зялёную згралі. Двойчы тут, а далей будзем вырашаць. Там шмат, вельмі шмат людзей, там нават на кальцо стаіць вялізны ланцуг, а на Лагой, уся Лагой. Лявон Артуравіч, скажыце, калі ласка, ці бачылі вы нешта падобнае калі-небудзь увогуле? Не. Калі развалілі звязцы, што? Я быў на першым Майдане ў Кіеве, і там на 500 тысяч на вуліцах скакала бабулі пад дрэвамі. Гэта было сур'ёзна, так. Ну, такога, як у нас тут у кожнага горада свая спецыфіка, у кожнага пратэсту свая спецыфіка. Як так стаяць, нет, такога я не бачыў. Дазвольце мне адно слова сказаць. Я проста хачу яшчэ раз звярнуцца, калі гэта мажліва, да ўсіх. Ніякай эйфарыі не павінна быць. У нас ёсць ахвяры, ёсць пацярпелыя, ёсць іх сем'і і сябры, яны нікуды не падзенуцца. Іх можа толькі паболей. Таму усе нацыянальны страйк з німі. Адстаўка незаконна самаабранага прэзідэнта, адстаўка ўсяго Кабміна і пад пераходным кіраўніцтвам, можа быць, нават Святлана Ціханоўскай, рэферэндум па Канстытуцыі, да вяртання Канстытуцыі старой і новыя прэзідэнцкія выбары. Усё. Аляксей, а ў вас Настрой проста ўзнёслы. у вас усё ж такі прадчуванне чаго? Такога, Ну. не было ніколі. Я спадзяюся, што мы такі пераможам. Жыве Беларусь! Жыве. Дзякуй. Яшчэ раз паглядзім на нашых музыкаў. Дзякуй. А мы пройдземся яшчэ трошкі па Незалежнасці, падыдзем да філармоніі, трошкі размаўляем з людзьмі. Вось запытаемся, які настрой пасля жорсткіх затрыманняў, які народу ён прывітанне. Тут усе родныя, усе вітаюцца адзін з адным. Цікава тое, што пасля вельмі жорсткіх затрыманняў у Мінску дзяўчыны літаральна пазаўчора да Камароўкі, якая таксама тут недалёка знаходзіцца. Вось, і быў таксама такі ўздым, адчуванне было пасля ўсяго жорсткага, такое нешта ўсё ж такі будзе добрае, нешта павінна быць добрае. І бачыце, што людзі пачалі выходзіць жанчынамі разам. Калі ласка, як вас завуць? Мяне завуць Арцём. Так, як ваш настрой і ўвогуле, што вы думаеце наконт усяго, Вельмі што добры настрой зараз. Я вось толькі зараз з акцыі настаўнікаў. Я сам настаўнік, таму вось вельмі стаміўся, але настрой вельмі добры. Ну, я спадзяюся, што, ну, перамены яны павінны прыйсці калісьці. Я веру, веры можам, пераможам. А скажыце, калі ласка, а вы самі настаўнік? Так, я настаўнік хіміі, так, таму я зараз вось толькі зараз з акцыі салідарнасці настаўнікаў. Чаму ўсё ж такі вось вы не пабаяліся? Я ведаю, што шмат якія настаўнікі, яны баяцца, сядзяць, некаторыя працуюць у камісіях выбарчых і лічаць. Так, гэта сапраўды так. Шмат настаўнікаў пабаяліся і не пайшлі сюды. Але ўсё ж такі нас было дастаткова много, ну, некалькі тысячаў, гэта дакладна. Вы ведаеце, у сацыяльных сетках я і мои калегі, мы атрымлівалі ну, десяткі, а то і сотні паведамленняў ад нашых вучняў аб тым, што ну як такое можа быць? Ну як вось гэтыя настаўнікі, якія нас навучалі калісьці, вось зараз такое зрабілі? І, ну, ведаеце, гэта, ну, самы моцны штуршок быў, каб нешта пачаць рабіць. Вялікі дзякуй, а мы Калі ласка. ідзем далей. Хочацца чамусьці ўсіх віншаваць са святам, але, як сказаў Павел Левон Артурович, і Павел Аракелян сказаў, так, ніякай эйфарыі пакуль быць не павінна, яшчэ нічога дакладна не вядома. Давайте падыдзем да чалавека. Хто вы такі? Вы ў жывым эфіры Еўрарадыё. Хто вы? Што вы думаеце наконт цяперашняй улады ўвогуле? Не. Што павінна быць? Вы верыце тое, што будзе? Што? Што павінна быць? Вот так? Вось. Чаму вы сюды прыйшлі? Ага, у вас таксама белае. Ясна. Дзякуй вялікі. Нават такія цуды сустракаюцца у нас на вуліцах гэтымі днямі. Давайте паглядзім яшчэ, хто тут сабраўся каля філармоніі. Нават памятаю, што 9 чэрвеня яшчэ тут яшчэ былі афіцыйныя пікеты праходзілі, так, калі таксама вельмі жорстка пачалі разганяць. Гэта, напэўна, другі пікет, так, такога таксама уздыму 18 чэрвеня, так, людзі 19, і ўсе прыйшоў АМАП, і вельмі шмат людзей былі тады забраныя за краты. Шмат людзей атрымалі вялікія штрафы і суткі, так. Давайте падыдзем да дзяўчат. Прывітанне, скажыце, як ваше імя, што тут робіце, як ваш настрой? Настрой у нас вельмі пазітыўны. Мы все очнулись, проснулись, мы все разам з одной такой струей пламенного кахання да сваёй радзімы. У нас быў обед, але мы не стаяць не разам за ўсімі. Вот, мы ўсе разам павінны гэту перамогу адзяржаць. Кахаем всех сэрцам. Будьце з намі разам. Вялікі дзякуй. Вялікі дзякуй. Жыве Беларусь! Трошачкі далей паглядзім, хто тут ёсць яшчэ. Ну, вось вы бачыце адчуванне такога свята, дэманстрацыі, я не ведаю. Ніхто нікога не чапае, дзякуй Богу. Уже другі дзень менш у Менску. Не так страшна, як было 2 дні таму і 3 дні таму. Прывітанне! Скажыце, калі ласка, што вы тут робіце ўвогуле? Як ваш настрой? Ждем. Ага. Дзе вы ўжо, а чаго чакаеце? Того же, что и все. Новой жизни. Победы нашей народной. И за людей, которых били и издевались. Мы тут за них тоже. А што вы ведаеце наконт гэтага? Били. Все ж видать. Все ж видать. Везде все. Били жестоко людей, били. Которые даже не сопротивлялись, били. Хуже фашистов. Дзякуй. Як вы думаеце, хто стане прэзідэнтам Беларусі? Так мы уже знаем, что президент Беларуси Светлана. Тихановская выиграла. Везде. На моем участке 960 за Тихановскую, 120 за него. Не хочу даже называть фамилию. Дзякуй. Ну і глядзім. Бачыце, ціхі такі пратэсцік, яшчэ не гучна. Нават «Уходи, беларускі народ», кажа, неяк ласкава, такое адчуванне. Давайце паглядзім, з якім прыйшлі беларусы. Я бачу. А можна паглядзець? Ага. На развод. З кім на развод? Принуждением. С тем, с кем долго пришлось жить под принуждением. Скажыце, калі ласка, вось я вось хаджу і думаю, так, размаўлялі з людзьмі, і шмат хто кажа, як мы ўвогуле маглі такое дапусціць? Вось як? Чаму столькі гадоў нічога не адбывалася такога? Ці адбывалася ўсё ж такі? Ну, трудно сказать. Я думаю, все это было внутри. И мы были. Ну, наверное, мы немножко пропустили тот момент, когда мы из меньшинства перешли вот в это вот большинство. И пропустили, наверное, не только мы, но и там этот момент пропустили. Но все случилось пока как случилось. Сначала его, ну, сначала, наверное, всех воротило просто там, от колхозности, хамства и так далее. Сейчас просто ненависть в связи с обстоятельствами. Таму мы падаём. Подаем. Ясна. Дзякуй вялікі. Давайце яшчэ плакаты, якія на... Хто у вас там намаляваў? Выжываць. Опа. Скажыце, калі ласка, якія ў вас думкі наконт апошняй? Ну, честно говоря, уже мыслей нет, есть только эмоции. Эмоции. Я никогда в жизни такого ничего не испытывала. Градус лжи зашкаливает, это вызывает возмущение степени, что, ну, вообще очень сложно жить, очень сложно работать, невозможно спать, есть. В общем, тяжело. Но вот это вот здесь, нахождение здесь как-то придается. Як вы думаеце, хто будзе прэзідэнтам наступныя 5 год? Я не могу делать прогнозов, потому что, к сожалению, в нашей стране возможно все. Справедливости может не быть. Дзякуй вялікі. Але ж сапраўды ў нашай краіне магчыма ўсё. І мы бачым зараз на сваёй вуліцы. На кожным прыпынку амаль так у Менску сабралася столькі людзей. Больш. Вось у кожным СПА стаяць людзі. І пратэстны пратэст у Беларусі, які дзень працягваецца. Прывітанне. А, можна паглядзець на ваш плакат, што у вас напісана? Ага, «Освободите Минск от насилия, ОМОН». Страшно детей выпускать по вечерам, страшно самим, за жизнь свою страшно. Поэтому не хотим, не хотим больше. Хотим мира, покоя и перемен. Чаму жахліва, скажыце, калі ласка, і было у вас нешта ў тым раёне, дзе вы жывяце? Да, и мы живем ближе к Уручью, взрывы за дочь, она у меня работает в центре, но вечером не могла возвращаться спокойно, это ужасно. Она попала в эту мясорубку, когда людей, парней молодых просто хватали, это ужасно. Вялікі вам дзякуй. Людзі выходзяць менавіта не толькі ўвечары, а ў дзень. І ў дзень заўсёды больш бачна. Твары людзей, іх эмоцыі. Мы бачылі, што людзі пачынаюць гаварыць о нейкіх жэрсцях і амаль плачуць, так. Мы бачым, колькі прыгожых людзей у нашай краіне. Колькі моцнай стала кансалідацыя ў Беларусі. Вось. Прывітанне, дзяўчата, пакажыце, што там напісана. Ага, вось, яшчэ адзін такі плакат. Скажыце, калі ласка, як вас завуць, чаму вы тут? Елена, как и все. А што вам не падабаецца ўвогуле? Ну, Што больш зачапіла апошнім часам, скажу ну, так? В последнее время, конечно, больше насилия, которое творилось у нас в стране. Я вообще считаю это совершенно неподобающим. Нельзя себя так вести со своим народом совершенно. Это просто отвратительно. Дзякую. Давайце яшчэ паглядзім. Вось мы бачым мужчыну з плакатам, ці можна паглядзець на ваш плакат. Бачыце, усе беларусы супраць гвалту. Якія сюды прыйшлі. Яшчэ трошкі паглядзім на гэту атмасферу. Очень критически ко всему относиться, потому что жизнь происходит. Еўрарадыё, скажыце, падзяліцеся сваімі эмоцыямі. Вось проста думкі на апошні час. Я хочу сказать, что я, наверное, я не знаю, чем эта ситуация закончится у нас в стране, но я вдруг почувствовала, что Беларусь – это единая нация, что люди белорусские, они привыкли немножко, как говорят, долго запрягают, а потом быстро едут. Вот наши люди сплотились, у меня слезы на глазах. И знаете, что я хочу сказать? Что спасибо нашей молодежи. Наша молодежь в нашей стране выросла свободной. И она подняла всех нас. Вот я пенсионерка, они подняли нас. И мы идем за ними. Они большие молодцы, такие умные, такие красивые. И неправда, что у нас тут наркоманы, пьяницы, безработные. Мы все за своих детей. Это наши дети, это наша любимая страна. И, как нам сказали, любимая не отдаю. И я хочу обратиться ко всем, к силовикам. Это наш народ. Мы стоим здесь. Нас 100%, даже не 80, наверное, а 100%, да, не 97. И мы все за то, чтобы у нас были честные выборы. Мы за это, чтобы у нас дали нам шанс выборы сделать, свой выбор. Дзякуй вам вялікі. Дзякуй. Вось яшчэ раз паглядзім. Дарэчы, глядзіце, што людзі стаяць уздоўж праспекта з двух бакоў. Бачым, што каля памятніка Якуба Коласу таксама стаяць людзі. Вось я не бачу, што там напісана на іх плакатах, дарэчы. «Цветы лучше пуль» написано. Я не хочу умирать, а жить в лучшей стране. Беларусь — наш дом. Вось таксама дзякуй нашай моладзі. Я бачу, што там зусім яшчэ людзі. Так. Может, вы мне сказали обратиться здесь где-нибудь ко мне. Точно тут вроде приехать на филармонию, что здесь есть какие-то правозащитники. Мне надо съездить в Следственный комитет, а я, честно говоря, один не очень хочу ехать. Может, вы мне можете подсказать, где здесь кого можно найти? Я не ведаю, зараз тут проста людзі, яны пратэстуюць, так, і выйшлі на акцыю, ну, напэўна, пагуляць, я б сказала, так? Таму я не ведаю, што ў вас здарылася? Ну, у меня сегодня только я из Окрестина, и, получается, надо съездить в СК, написать заявление. Но что-то как-то одному мне ехать не очень хочется. Я просто опасаюсь, что я не уверен, что меня оттуда выпустят, просто, честно говоря. Поэтому я сюда пришел, думаю, может, Я думаю, што вам трэба звярнуцца ў цэнтр «Вясна». «Вясна», праваахоўны цэнтр «Вясна». І можа вам, ну, я ўпэўнена, што вам там дапамогуць і кагосьці знойдуць. Вось у вас ёсць Да, інтэрнэт момант, так? Вось, а калі ласка, вы ведаеце што, я сёння таксама правяла ноч на Акрэсціна, і я памятаю, што я вас бачыла, калі вы выходзілі. Вось, скажыце, калі ласка, якая ўвогуле у вас праблема? Давайце трошкі адыдзем, а то тут вельмі-вельмі гучна, чтобы нас было А это чуваць. не вы у меня брали интервью, нет? Или вы? Ну, распавядзіце, калі ласка, вось, увогуле, якія думкі пасля таго, як вы там пабывалі, з чым вы сутыкнуліся? Ну, это нечеловеческая жестокость. Людей били просто так. Просто так, без каких-то требований, без каких-то вопросов. Они просто это делали, потому что им, по-моему, это просто удовольствие доставляло. Это звери, это не люди. Я не буду говорить про всю милицию или там какие-то части МВД, но то, что те, кто работает вот там, и те представители ОМОНа, которые там были, это не люди, это просто звери какие-то. Ну, что тут можно сказать? Это ужасно. Это каждую ночь эти крики, вопли, избиения постоянные. А куды вас білі і калі? Ну, меня очень сильно били при задержании, а там били по ногам. Ноги у меня первые, на следующие сутки я вообще ходить не мог. По спине били, по почкам били, кулаками били. Ну, глаз разбили, по голове били, но тоже там вроде без рассечения. Правда, врачи вчера говорили, что зрение было нарушено, как бы. Вот. Ну, у нас в камере было 60 человек, ну, восьмиместная. Знаете, это. У камеры 60 чалавек было, так, у восьмиместной? Восьмиместная. Знаете, стены, которые все в воде, потому что это испарено от 60 мужчин, на 64. Один туалет на всех открытый. Все это почти четверо суток, там 3,5 суток продолжалось. У нас в камере два сердечника было, а в камере напротив мы как-то жестами, там были девушки, медики в том числе. Вот у нас была бригада медиков вместе с нами, два парня, три даже, которых они помогали ОМОНу, по-моему, 11 числа, они кому-то там из них помогали, они помогали с другой стороны людям, которые протестовали, страдали, а потом их просто задержали, тоже возили. У нас у парня, у него искусственный клапан сердечный, ему жизненно необходимо каждый день принимать таблетки, которые были в его же личных вещах, в этом же ЦИПе. И ему принесли их только вчера вечером, когда они, видимо, решили, что нас надо освобождать. Нам принесли вот эти таблетки, нам принесли мыло хозяйственный кусок, нам принесли туалетную бумагу, которой до этого не было. Ну, там людей вытаскивали во Это двор. Перад прыездам в Барсукова. Вчера, перед приездом Барсукова, да. Ну. Ну, там, знаете, то есть там людей вытаскивали во двор, они часами ночью во дворе стояли у заборов, лежали у заборов, там, в лужах, когда дождь шел, их били просто вот 3-4 часа подряд. Там еще подвал такой в ЦИПе с влажным полом, с лужами, такой, знаете, как из старых советских фильмов, вот, такие фашистские подвалы, мокрые, все в лужах. Он бетонированный, такими пупырышками острыми очень залит пол. Там в одних трусах или даже без трусов людей вдоль стен. Они просто ходили по кругу, орали какую-то невообразимую чушь. Типа того, что вы такие придурки здесь, что вы здесь делаете? Ваши хозяева сейчас там в Польше, в Вильнюсе едят икру. А поначалу, ну, понимаете, отказываешься верить, что люди это делают. То есть ты пытаешься найти какую-то причину, что ими что-то должно же двигать. Не может же быть, чтобы это было просто так. И ты пытаешься им отвечать, что у нас там парень, который, он сказал, что, говорит, я голосовал за Лукашенко. Вот, насколько мне известно, его увезли в ту же ночь на скорой. То есть отвечать им проходит этот ОМОНовец, адрес, он тут же да. И, типа, вы что думаете, вы в камере? И у нас вчера. То есть, если бы вот не вот эта шумиха, наверное, не приезд Барсукова, который, я думаю, с этим связан, никто бы нас и не выпустил. Потому что следователи уже приезжали, нас опросили, и, в общем, мы все ждали суда. Судили-то прямо там. То есть судьи приезжали туда, и там буквально за 5 минут они каждому выносили приговор. Либо штрафы, ну, какие-то там, знаете, в районе там, 50 базовых и больше, или сутки, 10 суток. Вот медики, которые с нами были, их успели осудить как раз-таки, девчонок из соседней камеры. Вот им дали по 10 суток, насколько мне известно. Ну, это просто нечеловеческая жестокость, которая... Понимаете, я не думаю, что здесь можно что-то исправить. Честно, я не думаю, что можно что-то... Я не думаю, что он уйдет. Я не думаю, но я просто думаю, что хотя бы кого-то из них, может быть, можно как-то наказать за это. Потому что люди пережили бесконечное унижение. А вы ўяўляеце, што, ну, напрыклад, рада зменіцца, так? Як вы думаеце, як мы будзем жыць з тымі людзьмі, якія зараз у АМАПе? Я не знаю, я считаю, что их надо судить. Вот сегодня я хочу, чтобы ОМОН просто расформировали как подразделение, его не должно существовать. Я не хочу, честно, мне от этого больно будет. Я хочу, чтобы их расформировали, чтобы каждого из них отдали под суд. Там были нормальные парни, были, когда вот меня задерживали, вот нас. Там был вот один парень, там был нормальный в автозаке. То есть он кому-то там расслабил стяжку, снял мне часы, вон, видите, как меня затягивали? Да, и вся рука сразу же. То есть мне поверх часов закрепили эту стяжку до крови. Это невозможно было. У нас были люди, которым парню разбили голову при задержании, прям ну, от макушки до лба. У него просто вот пополам, считаете. Скажыце, а вы чулі, што нехта памёр? Мы в камере это обсуждали, но я как бы не могу сказать. Мы слышали, что, понимаете, у нас же трое суток не было вообще никаких новостей. То есть мы же в полной. Тут еще что ужасно, что вы сидите и... Мы же все понимаем, что у нас у всех есть родные, друзья, у нас у каждого есть работа, и никто ничего не знает. То есть мы просто пропали, и все. Это никак. Никто не знает. У меня хорошие знакомые, которые в тех же правоохранительных органах работают, они пытались меня найти. Ну, это достаточно там люди, которые там либо уже на пенсии, либо еще достаточно высокопоставленные были в свое время. То есть они звонили напрямую в ГУВД начальникам. Они действительно не могли им дать никакой информации, просто потому что, ну, там в ночь привозили по 3000 человек, и нереально это отследить. То есть я не знаю, давали там какие-то списки или нет, но это невозможно было установить никак. И я не знаю, мне просто до ужаса обидно, потому что я вообще вот, я не участник митингов, манифестаций, то есть я просто был прохожим на улице. Они нам так и говорили: за что вы, типа, задержали? Вы задержали то, что вы гуляли. Вы гуляли, вы же знали, что... Ты им говоришь, что так а что вы, типа, комендантский час в городе не ведете? А зачем? Вы же знаете, что там гулять нельзя. Ну, ты идиот. Ну, это я просто не буду говорить теми словами, которые они говорили. Вы, типа, придурки, что вы тут шлялись? То есть у нас там были велосипедисты, там была семейная пара. Нагадайце, калі ласка, я ўзгадала, дарэчы, раз ішлі па Камсомольскай. Иван, Карпицкий Иван. Карпіцкі. Иван Андреевич. Иван. Іван Карпіцкі. Так, ясна. Калі ласка, звяртайцеся ў цэнтр «Вясна», так? Калі раптам вельмі страшна, што шукайце, Ну, я не хочу в СК ехать, если Ну так. Я просто боюсь, что меня оттуда не выпустят, честно. Тем более, что мы же все подписали эту бумажку, когда нас вчера выпускали. Ее на руки никому не выдали, они ее просто вбили в свою электронную базу о том, что все, кто кого вчера выпустили, сразу в случае повторного задержания по любым из этих вот статей, там 239, еще какая-то, я просто не помню, там несколько статей, сразу же уголовная ответственность. Там. Ну, так, усе за яго хвалююцца. Зараз толькі што валідацыю, давайце не кідаць людзей у такім стане, і Іван Карпіцкі будзе Я бы очень этого хотел. Потому что те, кто там работает, тоже никакого там невозможно объяснить никакими даже. Знаете, вот это все, что люди выполняют работу, в любой работе как бы есть свои пределы. Я не считаю, что вы показывают. Все мы люди, у всех Трымайцеся. Іван Карпіцкі, ён не ішоў ні на які пратэст, і ён сапраўды вяртаўся з працы па Інтэрнацыянальнай, яго проста вось так зачапілі. І, наколькі я ведаю, зачапілі яшчэ іншых людзей, якія там гулялі. В такім стане. Сёння я была на Окрэсцінах, правяла там усю ноч, і скажу, што жахлівага фільму, напэўна, у фільмах жахаў, дзе ўсё зрэжысавана, такога няма. Проста людзі выходзілі чорнымі, і такіх людзей шмат. І калі я запыталася у доктара, ну, колькі людзей звяртаецца з траўмамі, ён сказаў мне, што я не магу вам назваць зараз лічбу менавіта, але магу сказаць, што кожны трэці, які выходзіць з Акрэсціна, ён звяртаецца за медыцынскай дапамогай. Што цікава, дарэчы, сёння менавіта ноччу раптам пачалі выпускаць людзей і з Акрэсціна, і з Жодзіна, нават тых, якім давалі 15 сутак, вось адпусцілі раней. Але стан, канешне, у іх вельмі, людзі казалі, што іх не кармілі, не паілі, за некалькі дзён маглі даць толькі две лыжкі, напрыклад, маглі даць булку хлеба, і яе дзялілі на тых жа 36 з нечым чалавек, якія сядзелі у камеры, разлічанай на 8 месцаў. І правда, шмат якіх людзей не дахадзіла гэта булка хлеба, і людзі выходзілі ніякія, нават тыя, якія не былі так моцна пабітыя, яны, ну, вельмі слабыя. І дзякуй нашым валанцёрам, прыязджаюць на Акрэсціна штодзень і дапамагаюць людзям. Вельмі шмат людзей учора прыехалі і былі гатовыя дапамагчы і жыллём, таму што не ўсе людзі жывуць у Менску, і былі дапамагчы і давесці на нейкі адрас. Ось люди, дарэчы, пра тое, што у іх забралі тэлефоны, дакументы, ключы, і не верх шмат хто проста не бачыў, ну, не ведаў, куды ехаць. Вось. І было бачна, што ўсё ж такі кансалідацыя, она, Беларусь, яна ўжо перамагла. Вось мы такім шляхам, дзе 19 чэрвеня, да і 18 чэрвеня, і ў іншыя дні стаялі чэргі плошчы Філармоніі. Людзі падпісваліся за тых кандыдатаў, якія ім падабаліся. І менавіта 19 чэрвеня жорсткія затрыманні людзей. Вось недзе амаль тут, з аўтазака, і захапілі мяне і майго калегу. Вось. Вось. Сёння мы абмяркоўвалі тое, што ўсё ж такі годна адбываецца ў Менску, так, калі яшчэ нядаўна на футбольны стадыён маглі не пусціць за калі пабачыць, што ў цябе ёсць БШБ шалік. А сёння вось бачыце, людзі з белымі стужкамі і пратэстуюць, выступаюць за мірнае.